Не кажу, запівайте цимбали, не кажу, струна до струни, нам немало життю наіграла, дик нехай спочивають яни. Розлівається смага по жилах, як пелюстки по вівах вятру. Мне колісті циганка ворожила, що загубить мене моя кров. Хай мене, а нікого іншого, хай мене, а нікого больш. Вось не ведаю нічого сіншого, чим в очі дзявочі і боль. І нічого не ведаю больш белого, чим ростань нечаканая і снег. А сніжинки все лётають, бегають, і здається, що гэта во сне. Ой, браточки мае, таварышы, да чаму ж гэта ў радасці сум? Нечакана возьмеш, завалішся, столькі песень я ў сэрце нясу. Вось каб так праспяваць іх, як думаю, вось каб так, як кладуцца яны, адплывае крыніца шумаю, ці адкінуць яе далані. Але ж песня ты, песня, ой, песня, ты пакрышыш наносную твань, калі кажа паэт, што прадвесня, дык пачне зеляніць трава. Не кажу, запівайце цымбалы, не кажу, струна да струны, калі іх не парвала навала, будуць вечна іграць нам яны.